Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем в сарайке у моего друга. Дом з розбитими шибами на ускрайку села. Лёс такий йому виданий, боль життя тут нема. Рухом некалі помніўся звонкім смехам дзяцей. Бачна ім не запомніўся, без яго ім прасцей. Няўжо ў свеце так магчыма, каб людзі нішчылі свой род? Ад плачу мокрымі вачыма вокны глядзяць на той гарод. Шкада, што апусцелі хаты, сышлі яны ў небыццё. Як жа балючы нашы страты, павінна дожыцца жыццё. Плот схіліўся аж да зямлі, ён стаміўся чакаць. Моліць ветрык ён падымі, хочацца пастаяць. Парасло тут усё быллё, не сцяжынкі наўкол. Не назваць дом ужо жыллём, сэрцы сум і дакор. Няўжо ў свеце так магчыма, каб людзі нішчылі свой род? Ад плачу мокрымі вачыма вокны глядзяць на той гарод. Шкада, што апусцелі хаты, сышлі яны ў небыццё. Як жа балючы нашы страты, павінна дожыцца жыццё. Няўжо ў свеце так магчыма, каб людзі нішчылі свой род? Ад плачу мокрымі вачыма вокны глядзяць на той гарод. Шкада, што апусцелі хаты, сышлі яны ў небыццё. Як жа балючы нашы страты, павінна дожыцца жыццё. Як жа балючы нашы страты, павінна дожыцца жыццё. И было все прибрано, клеенка была, больше было.